Добрый дзень, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Са студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Сёння у нас у гасцях Саша Романова, вядомая журналістка, якая вельмі доўга жыла ў Беларусі, пасля праз рэпрэсіі пераехала ў Літву, а цяпер жыве ў Ірландыі. Вітаю, Саша. Вітаю, Маша. Вельмі прыемна, што запрасілі мяне, і вітаю ўсіх гледачоў. Будзем сёння размаўляць пра беларусаў, вядома, што пра беларусаў, пра справы беларусаў, пра правыя настроі ў Еўрасаюзе, пра тое, як яны ўплываюць на ўсіх мігрантаў, прыватнасці на беларусаў, пра міграцыйны крызіс, як адзін дрэнны хлопец з 1xBet плануе стаць прэзідэнтам Ірландыі. А таксама паразмаўляем пра шмат чаго іншага. Будьце, калі ласка, з намі, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё, таксама на наш YouTube-канал «Навокал», дзе мы пакідаем свае кароткія дакументальныя стужкі. Там будзе абавязкова цікава, і зраблю прэданонс такі. Падпісвайцеся на YouTube-канал Саши Романовой, дзе Саша публікуе свае відэоінтэрпрэтацыю, я б так сказала, свой позірк на жыццё ў Ірландыі. Там шмат цікавага матэрыяла, і называецца гэты YouTube-канал? Ён называецца «Ірландія наизнанку», але знайсці яго можна проста па маему імя і прозвішчу Саша Романова Галвей. Галвей — это горад у Ірландыі, де я жыву. Супер. І, дарэчы, усё гэта рабіце свае падпіскі і пакідайце пытанні, натуральна, калі для вас гэта бяспечна. Памятайце пра сваю бяспеку. Вось, і будьце з намі. Саша, давай з вельмі простага і такога складанага пытання, бо мы з табою вельмі даўно не размаўлялі, не бачыліся, як твае справы? Слухай, дзякуй за пытанне. Мои справы добра, адносна добра. Вось ужо 5-й год я адсвяткавала сваёй гэтай эміграцыі, і я лічу, што атрымліваецца, што я зрабіла ў эміграцыі. Я нарадзіла дзіця. Гэта асноўнае, што гэта, напэўна, самае важнае, што ў маім жыцці адбылося. Вось так. І яшчэ наш праект, які мы яшчэ рабілі ў Беларусі, гэта Куку, ён неяк жыве ў соцсетках. Канешне, гэта не тое жыццё, што было 5 год назад, але трымаемся, яшчэ жывы, яшчэ урэзаны састаў, маленькая каманда, але нешта яшчэ робяць ребяты. Гэта вельмі важна, бо беларускія медыа за мяжой павінны ствараць некую альтэрнатыву той прапагандзе, якая існуе ў Беларусі, засталася ў Беларусі. На жаль, такая сітуацыя, такія умовы, у якіх мы жывем. Скажы, калі ласка, па-першае, віншую цябе, канешне, з нараджэннем дзіця. Гэта вельмі радасныя і прыемныя, цёплыя, прыватныя навіны ў наш такі складаны час. Вось, бо жыццё працягваецца, гэта самае галоўнае. Скажы, калі ласка, ты пасля Беларусі, пасля таго, як сутыкнулася з рэпрэсіямі ў Беларусі, пераехала ў Літву. Як так атрымалася, што ты цяпер у Ірландыі, і як увогуле, ці падабалася тебе жыць у Літве, ці гэта быў такі посттраўматычны для нас усіх сіндром, калі ты яшчэ не адчула вось гэтага жыцця у гэтай краіне, ці не? Я увогуле першы год я ж правяла ў Польшчы, таму у мяне такі досвед. Зараз трэба сказаць, што мой беларускі не вельмі, то бок, калі я буду гаварыць па-беларуску, я буду падбіраць слова, доўга думаць, і будзе марудна. Таму з твайго дазвалення я буду пераходзіць у некаторых момантах на расійскую, таму мне будзе прасцей просто фармулировать свои думкі. Калі табе так лягчэй, Саш, калі табе так лягчэй, можаш просто размаўляць па-руску, і мы адно зразумеем дакладна. Я думаю, нашы слухачы таксама. Дзякуй. Некаторыя сказы я буду гаварыць па-беларуску, але каб просто больш хутка гэта адбывалася, я буду пераходзіць на расійскую. Так вот, первый год я все-таки прожила в Польше, следующие 2 года я прожила в Литве, и сейчас уже 2 года я живу в Ирландии. И, то есть я могу сравнивать аж 3 страны для иммиграции, и честно скажу, в каждой есть свои плюсы, и мне было везде хорошо. То есть везде находились проекты, везде находилась какая-то движуха, и в принципе, если ты человек деятельный, то, наверное, ты
ну, нигде не пропадешь. Я не знаю, может быть, Ирландия вообще не последняя страна, и через некоторое количество лет мы еще где-нибудь окажемся и сможем сравнивать еще жизнь там. Ну, как бы я переезжала не одна, у меня есть семья, у меня там дети, супруг, ну и, соответственно, здесь мне немножечко повезло, потому что мой супруг получил контракт просто в Ирландии рабочий, и мы приехали абсолютно легально. Тут про мою политическую ситуацию знают только мои друзья и коллеги-журналисты, потому что я публиковала в местном издании вот несколько колонок, там вот в начале 25 года я рассказывала про нашу вот эту ситуацию жуткую политическую. Они, конечно, сопереживают страшно, вот, но нахожусь я здесь по несколько другому типу разрешения на пребывание, скажем так, пока. Калі казаць пра эміграцыю, ты кажаш, што жыла і ў Літве, і ў Польшчы, і цяпер жывеш у Ірландыі. Ці можаш ты неяк параўнаць свой стан, калі ты жывеш у краінах, дзе шмат беларусаў, шмат сваіх, вось Літва, Польша, просто можна ісці па вуліцы і не дамаўляючыся сустрэцца там са сваімі нейкімі сябрамі, знаёмымі і ці калегамі. Вось. І ты пераязджаеш у Ірландыю. Наколькі я ведаю, у Ірландыі не такая вялікая беларуская дыяспара, як у краінах, якія бліжэй да Беларусі самой. Твой стан, як мяняецца ўвогуле тваё ўспрыманне свету, калі пачынаеш жыць вось у такой далёкай краіне, у іншым асяроддзе, вырваўшыся, так скажам, з гэтага кола? Так, ну, напэўна, калі беларусаў вакол цябе многа, шмат, то тебе лягчэй, потому што ёсць сябры, ёсць нейкія сувязі, якія будаваліся ўсё твоё жыццё, і палова гэтых сувязей она пераехала ў Варшаву і ў Вільнюс. Конечно, моя любимая цифра, которую в Википедии до сих пор можно посмотреть, в Ирландии по оценкам ООН, но, правда, это до 2020 года, 657 белорусов. То есть 657. Мне кажется, что 57 из этого числа я знаю лично, потому что с кем-то я знакома, а кто-то комментирует, еще заходит в мой YouTube-канал. Конечно, это совершенно радикально другая ситуация, потому что вот про существование Беларуси местные знают в преломлении того, что самолет Ryanair был посажен в 2021 году, потому что это ирландская авиакомпания, для них это очень важно. И, соответственно, они тебя воспринимают как, ну, просто какой-то ужас. Какой-то... Ну, в смысле, нет, они классные, они очень доброжелательные, с ними всегда можно об этом поговорить, но вообще сам факт, что ты ассоциируешься с хайджеком Ryanair, это, ну, такой интересный пункт. То бок статус экстрэмісткі ты падтрымліваеш, нават знаходзячыся вельмі далёка ад Беларусі. Ну, нужно долго объяснять, как ты здесь оказалась, и почему как раз-таки вот эта ситуация как раз переплетена с твоей историей непосредственно, и это тоже всех поражает и шокирует. Там, да? И второй момент, кто очень хорошо знает белорусов здесь, в Ирландии, это иммигранты из Афганистана. Как ни странно. Вот я в абсолютном шоке, потому что, оказывается, в 70-е, 80-е годы, когда Советский Союз боролся с империализмом в Афганистане, большое количество ребят учились в Минске, учились в Москве, они знают какие-то слова по-русски, они там тебя видят издалека, тебе машут, очень тебя любят, и вот с ними всегда можно поговорить о Беларуси. Ну, понятно, что как бы там контекст политический совершенно ты вырезаешь из этого уравнения, потому что ну, ты там не найдешь с ними взаимопонимания, но тем не менее. И понятно, что вообще ощущение того, что ты попала на Марс, на другую планету, где все не так, как ты привыкла, и где не работают вот прошлые там моменты, и невозможно вообще какая-то политическое просвещение, потому что, ну, есть куча стран, где еще хуже, там, да, и куча ребят там из Сомали, из Сирии, там Украина, в конце концов, украинских беженцев, кстати, здесь достаточно много, 110 тысяч на 5-миллионную страну, это такое хорошее количество, вот, и там
половина родителей в детском саду, куда ходит мой сын, они меня до сих пор считают, что я из Украины, потому что мы общаемся с другими мамами, они говорят на украинском, я на белорусском. Ну, как бы один же язык, да, нет. У меня даже сын не понимает разницы между этими двумя мовами. Ну, вот такая ситуація вкратце. Ясна, дзякую табе вялікі. Слухай, ну добра, а калі выходзіш з гэтага кола асяроддзя свайго сталага, вось як ты казала, што твае сябры, шмат тваіх сяброў і калег, яны таксама пераехалі ў Літву, Польшчу, з'язджаеш, вось ці працягваеш ты сачыць за беларускімі навінамі, і мне вельмі цікава, як ты ўспрымаеш сёння свет і сітуацыю ў Беларусі, тое, што адбываецца ў беларускім грамадстве, у дыяспары, не толькі ў дыяспары, так? Вось што чапляе больш за ўсё? Я не веру, што ты зусім нічога не чытаеш, упэўнена, што працягваеш, падзяліся сваім адчуваннем. Калі трохі вынурнула. Не, вядома, я працягваю цікавіцца і сачыць за навінамі, і, ну, более того, у нас есть до сих пор команда, которая работает в социальных сетях проекта Куку, поэтому, конечно, я и планерки провожу, и готовлюсь, и новости читаю. То есть это не то, чтобы я там совершенно оторванная от событий. И цепляет меня, конечно, все, что происходит в диаспоре. Мало того, я слушаю Еврорадио на ночь, подкасты ваши на платформе подкастов, поэтому я как бы, ну, просто одно дело, что ты читаешь, какие новости ты читаешь, а другое дело, как ты в жизни это все применяешь. И, ну, это такой guilty pleasure получается, потому что на твою реальную жизнь, вот в настолько далекой западной демократии, на диком Западе, это абсолютно никак не может... То есть тебе не с кем обсудить эти новости. Я иногда со своими украинскими подругами пытаюсь им рассказать там, не знаю, там про скандалы в белорусской оппозиции. Я смотрю в их глаза, и я понимаю, что, ну, как бы лучше о чем-то другом поговорить. Да? Поэтому тебе просто не с кем делиться этими новостями, понимаешь? То есть они не могут встроиться в твою жизнь в такой же мере, как вот если ты живешь там в Польше или Литве. Але калі шчыра, калі знаходзішся так далёка, трохі лягчэй? Калі не трэба ўвесь час кімсьці пераціраць гэтыя самыя навіны і ўвесь час не знаходзішся ў траўме, таму што я упэўнена, што беларусы, якія пераехалі, я за гэтым назіраю тут ужо 4 гады таксама, так, што прыехалі адні, яны прыходзяць і пачынаюць вось распавядаць свае гісторыі, свае такое, прыязджаюць наступныя, і асабліва калі ты ходзіш у нейкія беларускія месцы, гэтыя сустрэчы, гэта ўсё, і гэта як нейкі снежны такі ком, які проста ідзе, і ты проста не можаш з гэтага пераключыцца. І такая мар, ну выключыце вось гэта хоць вось на паўгады, проста каб падыхаць вось. Так, зразумела, калі ты слухаеш там Еўрарадыо раз там на дзень просто каб заснуць, ой, прабачце, калі ласка. Добра, гэта будзе наш новы. Слухайце Еўрарадыо і ў тым ліку, каб заснуць на ноч. Уночы. Ну, а калі гэта тебе не адпускае, і калі гэта, ну, кожны дзень твои праблемы, то, конечно, так больш складана жыць. Так. Но я не думаю, что моя ситуация уникальна, тому что, ну, колькі беларусаў зараз там и у Новой Зеландии, и у Австралии, и у Штатах. Я думаю, что там ребята таксама не тое, чтобы моцна у гэтай повесточки нашей, ну, как бы у кожнага сваё жыццё, асабліва калі у тебя есть дети. Вось дети — это аўтаматычна палова твоей культуры уже мясцовая, потому что вот эти дзіцячыя садочки, потым школы, усе гэтыя святы. Ну, мы, конечно, святкуем дзень БНР, але, ну, паколькі сацыялізацыя, она ўжо ў гэтым месцы такая, что ты не можешь не святкаваць, напрыклад, там Хэллоуін ці дзень святого Патрыка, потому что, ну, твоё дзіця ходзіць у садочак, і туды усе там апранаюць касцюмы. Таму, ну, калі у тебя есть дзеці, то ты ўжо напалову у гэтым месцы. Святаў стала больш, і гэта вельмі добра. Скажы яшчэ вось момант. Я пасля пераезду мяне вельмі, ну, мне становіцца вельмі сумна, калі я бачу вось нашыя
заўзятыя бульбасрачы ў фейсбуках, у сацыяльных сетках. Я памятаю 20 год, калі мы выйшлі на вуліцу, і я думала, я сидзела на стэлі вось у дзень выбараў і прыйшла туды адна з першых, напэўна, так, журналістаў, таму што я там недзе побач была, з іншага задання ехала. Я памятаю, як я сяджу, было вельмі прыгожае неба, і я сидзела, і людзей было так мала, і я так раптам падумала, раптам ніхто не выйдзе, не прыйдзе. І тут вось гэтыя ўсе людзі, гэтыя прыгожыя беларусы, і столькі, і ўсе гэтыя падзеі, увесь гэты пратэст паказаў, колькі шмат актыўных, крэатыўных людзей, якія могуць нешта рабіць, могуць у моманце дапамагаць, могуць... Я не бачыла свой народ да гэтага года. Я думала, што вось у мяне ёсць такія сябры, і вось ёсць маё кола, там, чалавек 40, там, плюс там, ну, некаторыя там людзі, якія прыходзяць да мяне там на інтэрв'ю. Усё. А тут уся краіна ўстала, так? Вось, і я вельмі расчаруюся тым, што людзі, на мой позірк, кансалідацыя гэта было адно з самых важных з таго, чаго мы дамагліся, у прынцыпе, так, за той час. І калі я чытаю і бачу, што адбываецца ў беларускай апазіцыі, вось, то мне становіцца вельмі сумна. Як ты рэагуеш, і, можа, нешта асабліва цябе неяк так закранула, то, пра што ты хадзіла, вось, і думала, там, і не ведала, і злілася. Ці наадварот? Ну так, канешне, вось апошні такі момант, калі вось я ўспомніла ўсё тое, аб чым ты зараз гаворыла, пра ці толпы, пра гэтую стэлу, пра весь гэты дух, это калі выйшаў Сергей Ціхановскі і даў сваю першую прэс-канферэнцыю. Мы глядзелі яе, і вось это было... Ну, гэта была такая надзея, што вось яно зноў, і, ну, і я так разумею, што нішто нікуды не ушло, не сышло, да? Ну, то есть, калі будзе момант, што ўсё вернецца, і гэта паказвае вось, ну, такія штукі. Ну, просто чалавек, ён з 20-го года не выходзіў у адрозненні ад усіх нас. Таму, ну, зразумела, чаму гэта. Наконт такіх падзей, якія дэмаралізуюць, канешне, калі я бачу вось гэтыя апошнія харасмент-скандалы, то ну, мне не хочется увогуле там гэта ўсё пагружацца і думаць об этом, і там неяк сачыць. Зараз перейду на российскую, пробачьте. Когда ты видишь количество вот этих вот новая пошла вот эта волна, то ну, конечно, это отворачивает от повестки, и тебе кажется, что, ну, давайте я ирландские новости прочитаю, чем там смотреть, как отреагировал Павел Латушко на его обвинение в харассменте. Ну, есть такой момент. Конечно, когда закончился электоральный цикл, вот заметь, у меня есть такое наблюдение, что вот первые 5 лет такого официального президентства в изгнании Светланы Тихановской, они сильно отличаются от того, что началось потом. И мне кажется, что эта веха, она была такая, казалось бы, да, это не имеет значения, потому что никакие цели у нас, ну, то есть продолжаем борьбу, мы там держимся, мы все делаем, но на самом деле эта веха, она была достаточно мощной. И после этого вот пошел какой-то вал вот этого всего, что, конечно же, отталкивает людей от деятельности демократических структур. Хотя я лично абсолютно восхищаюсь людьми, которые по прошествии 5 лет остаются в этой повестке и продолжают что-то делать, потому что вот меня лично хватило только на 5 лет. Ну, дальше я долго об этом думала и поставила себе, ну, как бы вот просто этот барьер, ну, и считаю, что дальше, ну, наверное, это только отчаянные романтики или немножечко даже безумцы способны оставаться вот в борьбе, когда проходит вот этот вот последний, скажем так, легальный рубеж. Понимаешь, о чем я говорю? То есть, ну, и когда я смотрю на этих людей, мне хочется видеть в них отчаянных романтиков, нежели людей там с какими-то нехорошими интенциями. И когда я наблюдаю там какие-то скандалы, то я расстраиваюсь, потому что с моей точки зрения романтики так себя не ведут.
Вот Але такая логика. акрамя таго, што вось у беларусы там за мяжой, ну, зразумела, што беларусы дома таксама, так, але кажам пра мігрантаў сёння, яны маюць свае праблемы ўнутры беларускай супольнасці, то ёсць яшчэ і праблемы, якія ствараюцца менавіта ў грамадстве, там у краінах, куды яны пераехалі. Хацела з табой трошачкі перад тым, як мы перайдзем да нашай там галоўнай тэмы пра вось правы настроі, нават падвядзем да яе, паразмаўляць пра настроі ў Літве. Ці чула ты пра тое, што там літоўцы пачынаюць казаць: да не было ніякіх беларусаў з намі, побач не стаяла, і вось гэта ўсё ваш ліцвінізм, ВКЛ, і ўсё, і не трэба нам такіх ні суседзяў, ні братоў. Вось. Ці чула ты гэта, як ты ўспрымаеш, ці адчувала ты на сабе нейкі ціск, калі жыла сама ў Літве? Ці медыа перакручваюць і робяць з невялікай праблемы, як часта бывае, вельмі вялікую? Ціска я не адчувала зусім, нават калі размаўляла на расійскай на вуліцах Вільнюса, ну ніколі такога не было, хаця я 2 гады там пражыла, але тое, што ты распавядаеш, мне гэта знаёма, таму што ў мяне дачка скончыла школу ў Літве, і частка дзяцей, яны літоўцы, больше, то есть яна там была адзіная беларуска на ўвесь клас, і усе астатнія, ну, з большасці літоўцы. І частка гэтых літоўцаў, Катя была такая зараженная, Катя была достаточно, ну, она эмоциональная девочка, и понятно, что она много рассказывала там про Беларусь, про борьбу, про диктатуру, про историю Беларуси, вот это все. И была часть людей, которые ей говорили, что а почему погоня, ведь это же наша, а почему ВКЛ, ведь это же Литва завоевала Беларусь. Ну, то есть вот такая была позиция у детей, которая шла от родителей. Там было такое даже, что не дружи с ней, потому что она из Беларуси, значит, она за Путина. Ну, то есть вот какая-то вот такая логика. Но у нее были очень хорошие преподаватели, которые вот в любых таких конфликтных ситуациях можно было просто подойти вот с этим ребенком, например, который доставляет вот проблемы, у которого вот такое в голове, и преподаватель очень деликатно просто объяснял, что нет, Литва не захватывала Беларусь. ВКЛ — это было государство, которое было создано на принципах там равенства, свободы, демократии. Вот, ну, представляешь, вот это происходило в литовской школе, ну вот как бы объясняли, но это, видишь, это повезло просто с учителем, возможно, где-то у кого-то другая ситуация. Вот, поэтому, поскольку вот еще и моей дочери повезло, да, вот поскольку все было прекрасно, это была лучшая школа вообще, и воспоминания у нее про Литву, у нее вообще заместилось, то есть для нее это как вот родина, да, когда она туда приезжает, она чувствует, что она возвращается домой. У меня такого нет, но нам достаточно вспомнить наш выпускной, да, и в каком городе он был, с какими людьми ты вот заканчивала эту школу, и понять, насколько это важно сейчас для вот белорусов, которые заканчивают школу в каких-то других странах. То есть это будет их дом, да. Вот, поэтому я не думаю, что это там дико серьезно и повлечет какие-то страшные последствия для белорусов, то, что в каких-то СМИ появляются вот такие мнения, потому что все-таки суть демократии в том, что говорят все, высказывают свою точку зрения все, и эта точка зрения не должна нам нравиться обязательно. Вот, поэтому я не вижу тут особой беды и проблемы. Ну, есть проблема только в том, что там высылают какую-то часть людей как угрозу национальной безопасности по каким-то придуманным поводам, типа он там практику проходил 20 лет назад в государственной организации. Вот это больше проблема, чем риторика в СМИ, потому что это классно, когда в СМИ разная риторика, да, даже там, не знаю, сумасшедшие, которые что-то высказывают, это тоже хорошо, потому что у каждого должна быть возможность высказаться. Ну, Вот бачыш, так. тым не менш, вось гэтая праблема таго, што час ад часу высылаюць такіх людзей, так, і пытанне, наколькі іх правяраюць, наколькі сапраўды гэтыя людзі там у нечым вінныя там камусьці і ствараюць гэтую небяспеку, то бок яна існуе. І ў Літве гэта ёсць.
Мгм. Ну, я так вообще, мне кажется, что сейчас многие государства, ну, то есть не будем катить бочки там на Литву, потому что посмотри на Германию, то, что сейчас какое количество вообще выдается ВНЖ белорусам, и кто на первых местах, и кто, ну, то есть почему, несмотря на все репрессии доказанные, там, да, несмотря на всю поддержку, все равно такой маленький процент истории людей, которые ждут этого беженства в Германии, потом им отказывают и просто их выбрасывает. Это тоже деморализует. Посмотри на Швецию и ситуация там. То есть ну, нельзя выделить одно государство и сказать, вот эти вот неправильно с нами поступают, потому что, ну, на самом деле в огромном количестве стран у белорусов есть проблемы. Посмотри на США, и сейчас с приходом Трампа, как там изменились миграционные законы, и насколько даже для, там, не знаю, квалифицированных айтишников, которых приглашают компании, у таких ребят проблемы продлить там свою эту грин-карту. Ну, о чем мы говорим? Причем тут одна бедная маленькая Литва, когда во всем мире, в принципе, тенденции не очень радостные не только для белорусов, но и для белорусов в том числе. Усё праўда, акцэнт на Літве мы зрабілі, бо ты, Саша, там трошкі пражыла Вот і там магла жила. распавесці нават гісторыю пра сваю дачку. Ну, я думаю, што з такімі гісторыямі сапраўды людзі сутыкаюцца, і ўвогуле ўзмацненне правых сіл у Еўропе агулам часта суправаджаецца жорсткай антыміграцыйнай рыторыкай. Пад агульны вобраз мігрантаў трапляюць і уцекачы з аўтарытарных рэжымаў, якія насамрэч ратуюцца ад палітычнага пераследу, а не шукаюць лёгкага жыцця. І ў выніку ствараецца парадокс. Людзі, якія змагаліся за дэмакратыю ў сябе дома, у тым ліку і беларусы, яны аказваюцца заложнікамі правага папулізму за мяжой. Скажы, калі ласка, як ты ўспрымаеш гісторыю з Конарам Макгрэгорам? Гэта такі дрэнны хлопец, так, с 1xbet, баец вольнай барацьбы там, так, наколькі я ведаю, які хоча стаць прэзідэнтам Ірландыі. Што адбываецца? Я чытала, што гэта вось самы баец, так, і вось ён працуе як твар гэтай самай букмекерскай канторы, так, ён рвецца на выбары і называе нелегальную, так званую нелегальную міграцыю ракавай пухліны і абяцае змагацца з ёй, калі стане прэзідэнтам краіны. У адказ на абурэнні Макгрэгор запэўнівае, што яго абранне верне сапраўдную дэмакратыю і дасць людзям права напрамкі галасаваць па найважнейшых пытаннях, нібыта яго не было. Як там у Ірландыі? Да, это прекрасная вообще ситуация, прекрасный персонаж. Я хочу сделать про него там отдельное видео и рассказать. Но самое главное, о чем ты не упомянула, что Конор Макгрегор является обвиняемым в харассменте за изнасилование. И он не просто обвиняемый, а суд даже отклонил апелляцию. То есть он в 2018 году в отеле изнасиловал свою знакомую парикмахерку из Дублина, и суд доказал, что да, так и было, и сейчас он ей выплачивает там 248 тысяч евро штрафа. То есть это доказанный случай, есть еще несколько недоказанных. То есть всерьез считать, что человек с доказанным вот в суде обвинением в харассменте реально может претендовать на роль демократического светоча, ну как бы я не думаю, что что это возможно. И плюс еще нужно понимать, что президент в Ирландии — это не то, что президент там в Беларуси или президент в Америке или в Польше. В Ирландии есть премьер-министр. Он называется Тишок, ирландское слово. Премьер-министр руководит правительством, принимает законы, решения. А президент Ирландии — это должность вот как королева Великобритании, то есть она скорее репрезентативная. Вот в данный момент президентом Ирландии является такой дедушка, который выглядит как абсолютный лепрекон. Вот
он ходит с собаками, он встречается с разными представителями социальных групп в Ирландии. Это все выглядит мило и няшно, и я даже видела в книжном магазине комиксы про вот этого дедушку, про нашего президента. Причем комиксы для детей, где вот он выгуливает собак, собаки какают, а он собирает за ними в пакетик, потому что нужно следить за экологичностью. То есть вот настолько, вот так вот это выглядит. Вот. И самое основное, что президента не выбирают жители Ирландии, президента выбирают вот партии внутри парламента, внутри правительства. И Конор Макгрегор в эту историю попасть вообще не может никак. То есть и все, что он делает, мне кажется, это просто пиар, и он хочет, я не знаю, чтобы у него в следующий раз пари-матч предложил более дорогой рекламный контракт, потому что он вот такая звезда, которая борется за кресло президента. Но он это кресло не получит, мне кажется, в 99%, потому что это невозможно даже по законодательству. Поэтому, переживать на этот счет не стоит, но шума, конечно, много. И более того, вот когда я сотрудничала с ирландским медиа здесь, в Дублине, то даже в новостях, вот как у нас, да, мы там какие у нас набирают просмотры имена в заголовке. Вот у них это Конор Макгрегор. То есть люди на него смотрят. Он яркий, он действительно чемпион. Его там спортивные достижения нельзя сбрасывать со счетов, потому что он там, по-моему, дважды чемпион в разных весах, то есть там в тяжелом и легком. Могу путать, я не разбираюсь в спорте, но тем не менее это заслуженный спортсмен. Вот. Но вот это его политические эти амбиции, это немножечко веселит, когда ты начинаешь гуглить вообще историю того, как устроена демократия в Ирландии. Демократии в Ирландии на данный момент ничего не грозит. Все нормально. Але наколькі я ведаю, што у Ірландыі там таксама ёсць гэта і кааліцыя правых партый, і пры ўладзе таксама шмат правых, некалькі, я ведаю, две вядомыя ёсць такія, так? Вось, і як гэта ўплывае... Ага. Так, есть единая партия, и некий ціск может быть не с боку спартоўцы, да, а с боку партии, якая з'яўляецца, яна не правая, яна крайне левая. Гэта Sinn Féin, гэта партыя, якую яшчэ стварыла ІРА, Ірландская рэспубліканская армія, яшчэ там колькі там 100 гадоў таму ці 80 гадоў таму. Вось гэта партыя, яна, паколькі яна такая крайне левая, яна за інтарэсы рабочага класа, таксама проціў мігрантаў, таму што яны забіраюць працоўныя месцы у рабочага класа Ірландыі. І вось гэтыя и вот эти ребята набрали на последних выборах уже цифру, сравнимую с двумя лидирующими партиями. То есть я так думаю, что есть шанс того, что они достаточно много мест в правительстве займут и туда зайдут, если все будет продолжаться вот в этом ключе. Но пока что вот две лидирующие партии, которые, кстати, тоже 100 лет существуют, вот со времен обретения Ирландии независимости, они все-таки, занимают лидирующие места в правительстве. Многие ирландцы это критикуют, потому что они говорят, что за эти партии голосуют там бабушки, дедушки, которые не хотят изменений. Такая же ситуация, да, как в Беларуси, там за Лукашенко голосуют те, которые хотят стабильности. Здесь вот тоже эта стабильность, премьер-министры Тишоки, они тоже выдвигаются из двух этих партий. Это Файна Фейл и Фина Гейл. Вот эти две партии сейчас пока что правят. Но Sinn Féin подбирается. Мы яшчэ вернемся да гэтага пытання, а паколькі ты ўжо закранула падабенства Беларусі, Ірланды, пытанне ад нашага слухача і гледача нашага стрэму Вожыка Патрыёта. Зараз часта можна пачуць, што Ірландыя мае вельмі падобную гісторыю адносінаў з метраполіяй. Якія падабенствы Ірландыі да Беларусі для сябе азначыла Саша?
Да, хороший. Дзякуй глядачу за пытанне. Яно вельмі добрае. Я пачынала свой путь асіміляцыі тут у Ірландыі, што я прыхадзіла да ірландцаў, там нават пісьма ў газету пісала мясцовую, што вось я з Беларусі, а глядзіце, як шмат у нас падабенства. У нас мы былі пад ціскам расійскай імперыі там 200-300 гадоў. Вы былі пад ціскам брытанскай імперыі 700 гадоў. Вы любіце бульбу, мы таксама любім бульбу, ваши ядранікі называются боксці. Ну і вось там насамрэч даволі много таких пунктаў, якія можна знайсці там. Вашая мова, вось гаэльская мова ірландская, ёй там не так шмат людзей карыстаюцца. Мы таксама робім усё, каб захаваць нашу мову. То бок вось шмат таких пунктаў, але, на жаль, гэтыя пункты відавочныя толькі для беларусаў, потому что ірландцы яны не бачаць гэтага падабенства. І калі я думала над гэтым, я думала, што напэўна, калі б вось представь, что мы сидим с тобой в Минске, и к нам приходит вот парнишка из Сомали, у которого в племени тоже любят картошку, и там тоже сидит, например, диктатор 30 лет. И вот он такой говорит: ну смотрите, сомалийцы, они же белорусы, мы же тоже едим картошку, у нас тоже есть диктатор. Ну, из вежливости ты ему, конечно, скажешь, что да, наверное, действительно так, но внутри у себя в голове ты не будешь думать: нет, ну какие же белорусы-сомалийцы? Не, ну слухай, я ж журналіст, я яшчэ там у мяне будзе шмат дадатковых пытанняў, і магчыма я пасля нават знайду вось гэтую падабенства, і сапраўды канешне, цвет скуры нічога не вырашае, гэта дакладна. Слухай, скажы, вось яшчэ пытанне вось. Так, апошнім часам шмат можна пачуць пра стомленасць беларусаў ад пастаяннай канцэнтрацыі. Ці адчуваецца цяпер запад на лайфстайл, контент кшталту The Village альбо Kuku.org? Запад з боку беларусаў унутры Беларусі, напэўна, пытаюцца. Запад беларусаў. Я думаю, што пытанне, калі коротко, то люди стомленыя, так, і вось, а тут лайфстайл. Вось тое, што мы, ў прынцыпе, таксама любілі ў Беларусі, чым Куку адрознівалася ад шмат іншых розных выданняў незалежных, якія шмат пісалі пра палітыку, пра... Ну так, я так лічу, што вось лайфстайл — это адзіны наш спосаб заставацца непадобнымі на ўсе астатнія СМІ, але тут праблема ў іншым, што калі ты робіш лайфстайл у Беларусі, легальна працуеш у Беларусі, там жывеш, то у тебя есть магчымасць манетызавацца. А калі ты робіш лайфстайл з выгнання, і то бок ахопы у нас добрыя, у нас там, ну, вот гэта мільён нейкі на інстаграме ці там некалькі мільёнаў мы набіраем на сваёй ностальгіі, на нейкіх класных беларускіх гісторыях. То бок Куку ён не моцна так змяніўся, то есть мы не палітычны рупар, мы робім тое, што мы рабілі. Але знайсці донараў, таму што, ну, рэкламадаўцаў ты зараз не знойдзеш, калі ты ў краінах еўразвязы, то, ну, які бізнес ім патрэбен, каб прадаваць вось што яны могуць прадаваць тым, хто унутры Беларусі чытае гэты сайт, гэты контент, там, соцсеткі, гэты сайт. Таму у тебе ты можаш разлічваць толькі на донараў, а донары ўсё ж такі заінтэрасованы у контенце, які ўсё ж такі палітычны. То есть ён змагаецца за дэмакратыю. Калі ты робіш лайфстайл, і у тебе большая частка чытачоў ізнутры Беларусі, яны палохаюцца такіх тэмаў. То бок ты пішаш пра: а вы памятаеце пратэсты? А памятаеце, якое было у нас вось прекраснае, якія флагі у нас былі на вуліцах? І адразу 1000 адпісваецца, таму што яны, ну, увогуле забыліся, што тут вот нешта такое страшнае, экстрэмісцкае яшчэ можа быць. Ну вось так людзі лічаць. То есть ностальгія, канешне, класныя гісторыі, ты можаш хоць, не ведаю, там у Аўстраліі сядзець, расказваць пра Мінск, і будуць падпісвацца, і гэта будзе цікава. Гэта не мае значэння. Але калі ты туды
там нечто про политику пишешь, у тебя просто все в рассыпную. И еще нужно попередживать постоянно, что ты экстремист, не подписывайтесь. Ну, это просто такой взрыв мозга. Тому лайфстайл, конечно, можно робить, але так, ну, вось, І яшчэ як ты на усе нем людзі заробишь ўжо гроши, збольшага и я як ты на перабіла. нем sorry. Да? Лайфстайл рабіць можна, але як ты наём заробіш грошы, гэта немагчыма, і другое, што ты падставляеш сваіх вот гэтых непалітызаваных чытачоў, таму што ты экстрэмісцкае фармаванне. Ну, дадатак, я думаю, што шмат хто ўжо вельмі стаміўся перачытваць пра гэта, а як было там у 20-м годзе, што ўжо прайшло 5 гадоў, усе гэтыя гады і Беларусі, як за мяжой, так і беларусы ў Беларусі працягваюць жыць, ну, у тых умовах, у якіх прыходзіцца жыць там кожнаму з нас. Як заставацца разам, гэта яшчэ пытанне, канешне, як вось якое медыа трэба адкрыць, якое там чыталі б і усе, так, і не баяліся, і якое цікава, але гэта нам выклік. Я думаю, што мы пра гэта яшчэ падумаем. Дарэчы, тут каментуюць, так, легендарныя змены даменаў кукухі, гэта немагчыма забыцца. О, да. Я таксама памятаю, калі спрабавалі глушыць, я так памятаю, так, глушылі і мянялі там дамены, так, імёны? Кожны тыдзень мы меняли домены на вось самые смешные, типа ОМОН ВТФ, Массандра .нет, таблетки, дед таблетки, что-то там такое было. Яшчэ самый классный был, напэўна, сами себя заблочьте .org, что такое. Ясно. Прыемна чуць, як Александра размаўляе на роднай мове, піша нам Гарри Дэвідсон. Вось пайшлі кампліменты. Дарэчы, ёсць тут наконт кампліментаў, наконт усяго, наконт таго, што апошнім часам вельмі шмат горача, гучна абмяркоўваецца ў грамадстве, ці патрэбны кампліменты, ці гэта нармальна, ці гэта ненармальна ўвогуле. І таго тэма немагчыма не абайсціся. Тут просто прыйшло пытанне. Александра, вельмі прыватнае пытанне, глядзі сама, адказваць не. Ці дасылалі вам калі-небудзь дикпікі, вось, і ці не дамагаліся вас? Ніколі не дасылалі дикпікі. Вось, ну, нават людзі, з якімі ў мяне былі зносіны, не было у мяне такого в жыцці, ну, просто я не памятаю. Мабыць, я забыла, але не памятаю. Ну, про домогательство это отдельный вопрос, и, конечно, каждая может вспомнить, особенно девушка, особенно в журналистике, особенно там, когда ты начинаешь карьеру, когда тебе еще нет 20, конечно, бывало разное. Но там делать какой-то, ну, там, мету и кого-то обвинять, ну, я сейчас просто не буду этого делать, хотя, ну, нужно понимать, почему эта тема настолько популярная и популярная, востребованная. Почему она такой отклик у многих вызывает? Потому что в патриархальном обществе, которым является там белорусское общество, абсолютно у каждой девушки есть в ее истории такие кейсы. Поэтому, ну да, но дикпікаў не было. Што не было дикпікаў, дзякуй Богу, што сітуацыя, дзе і ўвогуле грамадства, дзе кожная амаль жанчына можа распавесці сітуацыю пра дамагальніцтва, і гэта, канешне, брыдка. Слухай, калі мы вернемся ўсё ж такі зноў жа да палітыкі, да сітуацыі ў Ірландыі, калі Конар Макгрэгар вось выступаў з такімі вось лозунгамі і словамі супраць мігрантаў, ці бачыла ты неяк рэакцыю грамадства, як рэагуюць у грамадстве? То бок шмат падтрымкі ці наадварот, ёсць людзі выходзяць там на акцыі, ну, супраць такіх вось выказванняў, што мы дэмакратычная краіна. Я бачыла такое часта у Германії, наприклад.
Мгм. Ну, ты ведаеш, я сутыкаюся з мясцовымі і іх меркаваннем у двух выпадкаў. Калі я вось рабіла нейкія артыкулы, статьі для ірландскага СМІ, гэтыя статьі былі збольшага пра украінскіх бежанцаў, таму што я магу з імі размаўляць, і гэта была моя такая суперскіл, які я магла выкарыстоўваць, і чым я магла быць карысная гэтай рэдакцыі. Так? І яны ніколі не былі, то есть я не ведаю, ці вось гэтыя люди, якія вось гадасць хацяць напісаць пра тое, каб з'язджайце уже все, трэба вас выгнаць, ці толькі яны ходзяць у гэтыя каменты і пішуць гэтыя каменты, ці гэта у грамадстве такая вось думка. Я не магу адказаць на гэтае пытанне, але гэта дзіка непрыемна гэтае бачыць. І другі момант, гэта мой YouTube канал ужо, і там каменты, і туды прарываюцца нейкія, ну, наколькі я разумею, ірландцы, тому што у іх нікнеймы ірландскія, і пішуць яны на ангельскай, і пішуць яны типа там валі адсюль, собирай свае вещички і валі в сваю Беларусь. Ну, гэта ёсць, але калі ты выходзіш на вуліцу, то там такога няма, і ніколі ты не можаш такое заўважыць, тому што грамадства вельмі рознае, ты не выдзяляешься там як мігрант, тому што такое адчуванне, што мігранты ўсе. Вось калі едзеш у цягніку, палова там іспанцы, бразільцы, там самалійцы, Афганістан, і ты беларуска, яшчэ пару украінцаў. Ну, вось такі состав. І все ж таки, Саша, ты не выдзяляешься сярод самаліўцаў, вот сама толькі што сказала. Ну, яны не большасць, все ж таки большасць, ну, гэта такія там іспанцы, украінцы, вось гэта вот, ну, і ірландцы. Ну, ясна. З Індіі вельмі шмат людзей, просто Індія, ну, вось яна прям вельмі шмат. Як ты думаеш, могуць увогуле такія правыя настроі, якія ўсё ж такі недзе там існуюць, атрымліваецца, так, паўплываць на увогуле сітуацыю там агульную ў грамадстве ў Ірландыі, і калі мы бярэм правыя настроі у прынцыпе, якія існуюць у Еўрасаюзе, на такую агульную глобальную сітуацыю з мігрантамі, якія прыязджаюць на гэтую тэрыторыю? Да, буду по-российску, потому что тема складанная, не выражу. Да, я очень боюсь правых, и я очень боюсь вот национализма и вот этой ситуации, которая развивается, да, по Европе. И я не знаю, как правительства придумают бороться вот с нарастающими настроениями людей, которые вот выступают настолько радикально против мигрантов. Нужно понимать, что идея мультикультурализма, которая появилась в Европе вот несколько десятилетий назад, когда казалось, что из каждой культуры может быть взято что-то хорошее, и вот мы все вместе построим такое идеальное общество, демократии, эта идея, ну, немножечко проваливается, потому что, по сути, в таких больших городах, и Ирландия, наверное, не на первом месте это страны типа Германии или там Англия, Лондон, например, там есть целые диаспоры, там комьюнити, например, маленькая Индия или маленький Бангладеш. И там эти люди, которые туда попадают из Бангладеша, они не ассимилируются, а они живут по своим вот этим правилам. И это, я не то чтобы сильно против этого, но есть некоторые вещи, от которых меня там дико бомбит. Например, у меня сейчас дочка учится в университете в Лондоне, и вот у нее лучшая подруга, у нас еще есть время рассказать эти истории. И ее лучшая подруга, она из Бангладеша. Причем она родилась уже в Англии, да, она гражданка Великобритании, она абсолютно уже имеет те же права, как другие граждане Великобритании. Она лесбиянка и встречается с девочкой. И у нее случаются панические атаки, когда она видит кого-то из Индии или Бангладеша там в радиусе 30 метров, потому что она боится, что об этом узнает диаспора, найдут ее семью, ей наденут вот паранджу и увезут ее там, заберут из университета и запрут дома. И я вот этого не понимаю, потому что она даже родилась уже в Великобритании. Какого рожна вот эта диаспора командует, управляет ее жизнью по-прежнему? То есть и вот эта проблема, она, как бы ты о ней, тебе кажется, что там
проблема того, что проект, вот эта попытка ассимилировать вот эти разные культуры и количество вот этих мигрантов, она не то чтобы полностью там провалилась, потому что правительство предпринимают какие-то усилия, чтобы вот не селить всех в гетто, там условно, да, как-то распределять. Но я не знаю, как Европа справится вот с этими моментами, потому что они, ну вот меня лично бомбит от этой ситуации, что девочка вот боится признаться в своей, ну вот в своей там этой ориентации, потому что вот будет так, потому что она потеряет всю свою жизнь и будет где-то заперта. Меня это трогает. Но, с другой стороны, мне нравится идея мультикультурализма в ее идеальном вот воплощении. И было бы круто, если бы у Европы получилось, тогда бы все остальные сказали: вау, мы там тоже можем взять это на вооружение. Но пока что, видишь, есть настолько много проблем, и непонятно, как их решить. И поскольку проблемы очевидны для каждого, кто живет внутри, то понятно, что выходят правые популисты и говорят, что давайте выгоним всех вообще. Но с другой стороны, вот мне нравятся вот эти фотографии немецких клиник, где фотографируются. Окей, с завтрашнего дня всем, кто не немец по там, происхождению, запрещено работать в больницах. И вот стоит коллектив в больнице, там 100 человек, и остаются на фотографии, а вот немцы, 2 немца там, да, ну кто вас будет лечить? 2 немца? Да, потому что все медсестры, это там все там интерны, врачи, они не немцы по национальности. Ну вот и такая ситуация, в принципе, много где в западных странах. И вообще, чем страна благополучнее и там, условно, чем выше там минимальная зарплата, тем понятно, что больше людей туда будут стремиться. Не только беженцы, но еще и абсолютно легальные люди, там, не знаю, которые получили прекрасное высшее образование в Дели и получили крутой рабочий контракт в компании Boston Scientific. Взяли здесь ипотеку, живут, и, ну, как бы, ну, на самом-то деле страны должны хотеть себе таких работников, ну, собирать лучших, и история-то в этом. Но правые выходят, и, получается, под одну гребенку у них нелегальные иммигранты, которых не так много, которые приплывают на лодках или нелегально переходят границу с Северной Ирландии из Великобритании. И вот эти вот ребята, которые платят налоги, которые супер образование, которые могут вернуться к себе в Дели и быть там, и жить там нормальную жизнь, если они никак там не участвуют в политике. Вот, и это, конечно, большая проблема. Я не знаю, как Евросоюз ее решит, но, наверное, решит. Я думаю, што мы яшчэ вернемся да гэтай тэмы ў нашых наступных эфірах, потому што яна вельмі глыбокая, і мы толькі-толькі яе абазначаем тут сёння, і з некаторымі прыкладамі. Вы толькі што паслухалі маніфест Сашы Раманавай у падтрымку мігрантаў у Еўрасаюзе. І не толькі, а я падтрымліваю гэты маніфест. У нас не так шмат часу засталося, але я не магу не празмаўляць пра тое, што мы планавалі. Скажы, калі ласка, твой блог Ірландія наизнанку. Я глядзела некалькі выпускаў, было вельмі цікава. Я скінула спасылачку нашыя каментары, а таксама дадала спасылку на гэты блог у анонс нашага эфіра на нашым сайце Еўрарадыё. Каму цікава, можете таксама зазірнуць. Вось, подписывайтеся, як Саша піша ў сваім гэтым блозе. Не подписывайтеся просто каб, як ты казала, не з павагі. Не подписывайтесь с павагі, а подписывайтесь, калі вам цікава глядзець это, потому что алгарытм Ютуба гэта наша і ўсё зараз. І калі ты просто подпісаўся і потым не глядзіш, ай там подпішусь, каб колькасць подпісальнікаў павялічыць, то не трэба подписываться, калі будете глядзець, потому что вось я зараз очень стараюсь сделать так, чтобы алгоритмы Ютуба меня любили, и у меня были охваты. Вот. Да, я трачу много сил на этот влог. Если вам понравится, если вы найдете там что-то интересное для себя, мне будет тоже приятно. И на комментарии я тоже все отвечаю. Саша у сваім стылі, у якім мы яе памятаем з розных выданняў, у тым ліку любімай кукушачкі.
Вось распавядае пра жыццё ў гэтай краіне. Я думаю, што шмат каму будзе цікава, бо Ірландыя сапраўды яна такая мала вядомая у досведу, скажем так, беларусаў, якія там ужо пажылі. То бок у мяне таксама з беларусаў, якія праехалі раз, два, тры, можа, чалавекі, не ведаю, мала. Я разумею, што гэта шмат, паколькі ты так распавяла. Так? Скажы, наколькі складана працаваць над гэтым блогам, улічваючы, я так разумею, ты ўсё робіш сама. Так, ну гэта такі фулл-тайм, можна сказаць, то бишь што я абнаўляюсь раз на тыдзень, не менш. То бок больш бывае, але менш нельга, таму што алгарытмы адразу тебе пессимизируют. И, конечно, это куча работы, потому что ты придумываешь идеи, пишешь сценарий, снимаешь, монтируешь. И я не профессиональный монтажер, и вот монтаж у меня отнимает просто какую-то кучу времени. И получается, что для того, чтобы обновляться 2 раза в неделю, тебе нужно совсем каждый день там, с 9 до 6 этим заниматься. Ну да, это сложно, но это имеет смысл, потому что я тоже так поразмыслила, что, наверное, способ оставаться собой и делать контент на там, своем родном языке, своей родной мове в Ирландии, имея 657 белорусов, в принципе, по всему острову, наверное, единственный способ оставаться с собой — это вот делать какой-то такой независимый влог, контент для Ютуба, потому что Ютуб — единственная платформа, которая создателям контента платит деньги. Вот у меня уже монетизация прошла, я уже получила там свои первые... Не получила, кстати, там должно 70 евро накопиться, у меня еще только 50 накопилось. Но все равно ты видишь вот эти вот копеечки и понимаешь, что будущее впереди. Какие-то перспективы есть. Но это long run, то есть это не марафон, это не спринт, это марафон. И понятно, что результаты какие-то будут года через 3. Вот. Но меня пока дико радует. Я получила новые скиллы, я учусь каким-то новым вещам. Это круто на самом деле, потому что меня делает счастливой создание контента больше, чем что-либо другое в мире. Ну вот я этим занимаюсь. Я нашла для себя вот такой способ и такую формулу. Ну і такім чынам таксама трошкі больш інтэгруешся ў грамадства у Ірландыі, так? Дзякуй вялікі. Слухай, маленькая парада журналістам, якія пераехалі за мяжу і, можа, вось шукаюць сябе, бо медыа не так шмат, журналістаў шмат пераехала, заехала. Як лічыш, калі рабіць добры праект на Ютубе, на ім усё ж такі можна зарабляць? Вось калі нехта думае сёння, ці пачынаць, ці не. Мы ўсе жывем у розных краінах, гэта ўсё цікава, зразумела. Так, ну у меня была парада для ўсіх, нават для тебе, Маша. Заводите себе YouTube-каналы. Праз 3 гады як знойдзеце. Потому что, математика там насамрэч простая. Вось калі у тебе, сначала ты набираешь свою эту 1000 для того, чтобы попасть в партнерскую программу и начать что-то зарабатывать. К моменту, когда у тебя 10 000 подписчиков, вот средняя арифметическая, у тебя в месяц получается где-то $300 того, что тебе партнерская программа платит. Плюс ты уже заметно, у тебя идут какие-то, возможно, контракты рекламные, возможно, ты к этому моменту придумаешь какой-то бизнес, какую конкретную услугу ты можешь продавать вот на платформе. Когда ты начинаешь расти от 10 000 подписчиков до 100 000 подписчиков, соответственно, у тебя получается даже с партнерской программой неплохие такие суммы. Они, конечно, разнятся, то есть это нестабильно. То есть в один месяц ты можешь получить там 300, в другой 1500. Но есть куда расти, да, есть какая-то мотивация. Ну и, наверное, больше полноценно зарабатывают с Ютуба люди, у которых получается придумать какую-нибудь услугу. Вот у нас есть доктор Беловешкин, у него прекрасный YouTube-канал, он продает там лекции по психологии. На самом деле кто-то вяжет, кто-то делает бусы, кто-то учит там людей делать YouTube-каналы. Вот у меня сейчас на данный момент куча таких блогеров, которые на этом же, на Ютубе же зарабатывают с того, чтобы учить других делать YouTube-каналы. Карацей, хопіць хавацца, даражэнькія беларусы, так? Да, все идите наперед. Заводите каналы. Да, то есть это, конечно, работа конская, но я не вижу других перспектив оставаться собой,
набирать себе комьюнити, там новые какие-то связи, новые партнерства, вот кроме сейчас вот этой платформы. Мне дико нравится. Наперад не гледзячы ні на што. Дзякуй вялікі, Саша, за шчырую размову. Мы абмяркоўвалі жыццё беларусаў у дыяспары, а таксама ўнутры краіны, правялі пра нейкія паралелі, паразмаўлялі пра правыя настроі ў Еўропе, пра міграцыйны крызіс, магчымы ён, немагчымы, як з гэтым усім жыць. У студыі для вас працавала Марыя Вайтовіша, у нас у гасцях, нагадваю, была журналістка Саша Романова. Дзякуй вялікі. Дзякуй, пакуль.